парадку у країні не було. Довгое панування династії Сасов привело до того, що могутная колісті Речь Посполитая поступово почала страчувати свою самостійність. От колишньої величності мало що засталося. Як трапно зауважив былий король і великий князь Станіслав Ляшчинський, держава, быццам старий гмах, поволі валилася ад власного тяжару. Сьомого травня 1764 года местечі Варшави были моцно здивлены. По вулицах гарцавали российские казаки, увогуле войскаў у городе было шмат. А отбывалося гэткім чынам во што. Реч Пасполитая абирала новага гаспадара. При падтрымцы российской зброї новым королем быў абвешчаны Станіслаў Панятоўскі, які ўзяў при коронацыі імя Август. Былы каханак российской императрицы и протеже канцлера Михаила Чартарыйскага, ён разлічваў с допомогой России провести реформы в Украине. Тыя оздравляльныя пераўтварэнні, што былі неабходны нашай дзяржаве. Аднак Станіслаў Август яшчэ не ведаў, што Расія была зацікаўлена ў такіх пераўтварэннях менш за ўсіх. От дзіўная рэч, чаму абсалютныя манархіі Расія і Прусія падтрымлівалі рэспубліку, Рэч Пасполітую? По той простой причине, что подтримка этой республики означала подтримание слабости. Им залежало на слабой Речь Посполитой. У тым же 1764 годе, коли отбылась коронация Станіслава Панятоўскага, российская императрица Катерина II и прусский король Фридрих II подписали секретную домову. У ёй яны узаемно обовязывались нават силой зброи подтрымливать у Речи Посполитой иснуючи лад и не допускать реформу. Давней формальной зачепкой России, каб умешиваться во внутренние справы нашей державы, было становище православных у Речи Посполитой. Теперь Катерина II еще активнее выкористовывая эту проблему, потребуючи уравнять опошних у правах с католиками. Я не раз сутыкаўся с тем, что у выніку укоренения в свядомость певных идеологичных стереотипов, шмат хто з наших суайчинников меркує, что у 18 стагодзі Беларусь была переважно православной краиной. И тому, мовляв, вот гэтыя претензии России на оборону правоў православных, ну, могли служить некой достатковой причиной для умешання у внутренней справы державы наших протков. Насамрэч, паводле падлікаў доктара гістарычных навук Анатолія Грыцкевіча, на той час больш за 75% насельніцтва беларускіх земляў былі уніятамі або грэка-католікамі. І на пачатку 18-го стагоддзя заставалася толькі адна праваслаўная епархія, Магілёўска-Мсціслаўская, але і на тых землях праваслаўныя складалі меншасць, а калі казаць пра іх адсотак у насельніцтве беларускіх земляў, так мы маем лічбу недзе 6-6,5%. Аднак самі расійскія дзяржаўцы прызнавалі, што такое ўраўнанне было б папросту невыгодным для Расіі. А значит, и само гэтае пытанне только политический инструмент. Але частей за все уведение российских войск на нашу территорию оправдывалось именно так.
Гэткім чынам адбылося і на гэты раз. На сойме 1766 года, нягледзячы на пагрозы расійскіх паслоў, новы манарх пры падтрымцы чартарыйскіх здзяйсняе некаторыя рэформы дзяржаўнага ладу. У прыватнасці часткова было адменена права «Liberum veto» і прынятае рашэнне аб павелічэнні войска. У гэтай сітуацыі хіба рэальным патрыётам і рэальным палітыкам быў кароль Станіслаў Август Панятоўскі. Вот яго такая пазіцыя, прыкрыўшыся расійскай пратэкцыяй направіць дзяржаву, правесці рэформу ладу, правесці рэформу войска, павелічыць войска, адмяніць это права liberum veto. Ён спрабаваў гэта зрабіць. Расія адрэагавала на гэта імгненна, тыцкаючы пальцам у бок праваслаўных, што ў Слуцку ўтварае канфедэрацыю, Кацярына II уводзіць у Рэч Паспалітую 40-тысячнае войска. Усе прынятыя рэформы адмяняюцца. Акт Слуцкай канфедэрацыі праваслаўнай і пратэстанцкай шляхты падпісала ўсяго 270 асобаў. Тым не менш, гэта паслужыла дастатковай падставай для ўвядзення на нашы землі 40-тысячнага расійскага войска. Як напіша ў Пецербург адзін з кацярынінскіх генералаў, прысутствие расійскіх войск в здешніх местах придает правильное направление мыслей здешнім жителям. Двадцять восьмого лютого 1768 года у мястэчку Бар, што на Падоллі, была створана канфедэрацыя праціўнікаў расійскага ўплыву. Шляхта пры падтрымцы мяшчанаў і сялянства аб'ядноўваецца ў сваім нежаданні падпарадкоўвацца чужой волі. Калі браць барскіх канфедэратаў, таксама дзіўная рэч. Галоўныя лозунгі – нічога новага і дало ў Расею. Абсалютная большасць лозунгаў гэтых канфедэратаў згаджалася з імкненнямі-памкненнямі расійскай імператрыцы. Але аднак ваявалі між сабой. Ваявалі, канешне, супраць занадта вялікіх уплываў Расіі. Таму што пасля паўночнай вайны 1700-1721 году Рэч Паспалітая стала саталітам Расіі. І расейцы надта ж нахапна паводзілі сябе ў гэтай краіне. Водзілі войскі, калі хацелі, падкуплялі, каго хацелі, ад магнатаў да звычайных паслоў шляхты. Таму задача канфедэратаў была зменшыць уплывы Расіі і захаваць краіну ў непарушным стане. Антырасійскі рух набывае масавы характар. Канфедэраты распачынаюць актыўныя дзеянні па ўсёй тэрыторыі Вялікага княства і атрымліваюць падтрымку мясцовых жыхароў. Берасцейшчына, Полатчына, ваколіцы Мсціслаўля становіцца цэнтрам партызанскай барацьбы. Разам з тым, канфедэраты спадзяваліся на дапамогу замежных дзяржаваў, але рэальнай падтрымкі так і не атрымалі. Да барскіх канфедэратаў далучаюцца князь Карль Радзівіл, паніка ханку, і вялікі гетман Міхал Казімір Агінскі. Апошні нават атрымаў бліскучую перамогу над расійскім войскам пад Бездзіжам. Нават сам кароль і вялікі князь Станіслаў Август не спяшаўся распачынаць ваенныя дзеянні супраць канфедэратаў. Аднак тая перамога па сутнасці так і засталася адзіным значным поспехам. Натуральна, супрацьстаяць рэгулярным расійскім войскам было неверагодна цяжка і безнадзейна. Тым не менш, гэтае змаганне доўжылася 4 гады. І толькі ў сакавіку 1772 года склаў зброю апошній аддзел барскіх канфедэратаў, які, хочу подкреслить, вел дзеянні супраць расійскіх карнікаў на ўсходнім
Полесся. Войска великого гетмана неузабаве разбил вядомы Александр Суворов, а борьба стала потиху затухать. Як писал вядомый историк, бар вел своих жаўнераў от паразы до паразы, а своих политиков от помылки до помылки, и скончил у полной депрессии духу.